Нядзеля цудоўны выходны дзень, і будзем верыць, свет з кожным днём змяняецца да лепшага, а значыць і навіны нашыя будуць як мага больш цешыць і натхняць. Пра што сёння выданне? Вы ведь видите сами, и многие эксперты в медийном поле отмечают, что все то, о чем говорил президент 2 недели назад, ведь спустя время именно так и произошло. Мільёны праглядаў у найлепшага ува ўсім свеце. За псіхічнае здароўе беларускага грамадства становіцца сапраўды трывожна. У Менску адна зламала ударам з нагі ключыцу фельчару, а ў Берасці іншая выйшла на шпацыр абсалютна голая. Абедзве былі пад добрым шафе. Тандем «Заяц-Русы» – уникальная знаходка Лукашенки. От росы до росы. Работа на полях не прекращается ни на минуту. При нядрэннай урожайности зерневых показники сельгасвытворчасці ў параўнанні з мінулым годам працягваюць зніжацца. Вышли не туда, куда надо, заблудились. Вызвали МЧС, ребята нас нашли. Большое спасибо. Ратавальнікі з пажарамі змагаюцца і небаракаў грыбнікоў на святло выводзяць. Позиция, за которой следят миллионы. Анализ общественно-политической обстановки в мире от Александра Лукашенко традиционно вызывает большой медийный резонанс. Беларускую прапаганду, значыць і грамадства, якое вымушаны ўвесь прэс абсалютна бескарыснай, навязлівай інфармацыі, што льецца з экранаў і іншых эфіраў праз сілу ўспрымаць, працягвае штурхаць ува ўсе бакі. Там новы бум усхвалення інтэрв'ю Лукашэнкі амерыканцу з падкрэсленнем, што такога наймудрэйшага лідара няма ува ўсім свеце і не будзе ніколі. Интервью президента нашей страны американскому журналу «Тайм» только на YouTube-страницах белорусских телеканалов и радиостанций уже приближается к 15 миллионам просмотров. Еще 1,5 миллиона собрали аккаунты в ТикТок. И сейчас у нас множество запросов из совершенно разных стран, из Российской Федерации, но там такие фундаментальные, очень масштабные предложения. Вот приведу один пример. Такой очень интересный проект, работу предложил Владимир Соловьев нашему президенту, и президент обещал с ним поговорить. Мы, конечно же, найдем на это время, но это очень такой серьезный будет проект. Из разных стран мира, совершенно разных стран мира, другие компании, все эти запросы у нас есть. У Беларусі няма стасункаў з Паўночнай Карэяй, але тое, што тэлебачанні беларускае і карэйскае пераследуюць адны і тыя ж мэты, абсалютна бясспрэчна. 2016년 1월 6일 Ёсць у Лукашэнкі два вельмі смешных з твару чыноўнікі. Іх прозвішчы «Русы» і «Заяц». Подлеца попрошу не касаться. Аддадзеныя свайму шэфу цалкам. І ён такіх пастухмяных і бездакорна пакорлівых трымае каля сябе дзесяцігоддзямі. Вот тандем упоминания «Русы», «Заяц». Да? «Русы», «Заяц». На совещаниях это давно ушло в народ. Как вы реагировали, когда так шутят? Не обижались? Нет, это нормальное решение. Я считаю, что это очень удалый такой кадровый проект главы государства. Да, таких тандемов. То есть связка была хорошая? Да, очень хорошая, дополняли. То есть это вот тут как раз такой закон философии. Единство и борьба противоположностей, которые, дополняя друг друга, получали решения. И таких тандемов очень много у нас по стране. Вот есть чутье главы государства на кадре. Русы и Заяц, которые долгие годы в тандеме отвечали за развитие сельского хозяйства всей Беларуси, своих должностей лишились на минувшей неделе, после того, как президент остался крайне недовольным положением дел в агрохолдинге Купаловское Шкловского района. Правда, еще более важный вопрос – это развитие, а также, точнее, регресс аграрной отрасли во всей Могилевской области. Сельское хозяйство этого региона бывшие министры и вице-премьер курировали по поручению Александра Лукашенко. В Купаловском глава государства пояснил мотив увольнения. Русы и Заяц несли персональную ответственность за аграрный сектор области, потому решение об отставке не спонтанное, а логичное. Нет, эта корова, она еле живая. Ты же видишь, как она двигается. Нет, зачем вы меня сюда привезли? Чтобы я сейчас службе безопасности поручил одеть вам наручники во главе с ним. И Акачанова и следом туда. Анфимова выгнал как минимум с работы. Если человек не понимает, что это Освенцим, а вы его ставите руководителем холдинга, я вас вообще не понимаю. Разбираться. В чем разберется? Технология. Он считает, что это нормально. В чем он разберется? Вы что, больные? Ты же Освенцим. Если они больные, здесь должно быть сухо, чисто. Понимаешь? Сухо и чисто, ежеминутно, ежечасно.
Они же гадят друг на друга, стоят одна на одной. Здесь должен стоять человек и постоянно чистить. А вы меня убеждаете, что это нормально. Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорело все там. Значит, Наталья Ивановна, подготовьте завтра указы обоих в отставку. Губернатора третьего. Паказнікі сельгасвытворчасці ў Беларусі адносна мінулагодніх вынікаў працягваюць зніжацца з-за дрэнных умоваў надвор'я і, як след, больш позняй кампаніяй жатвы. Пры гэтым сёлетняя ўраджайнасць зернавых застаецца высокай. Паводле дадзеных Белстата за студзень-ліпень фермерскія гаспадаркі Беларусі і прыватныя падворкі ў нашай краіне вырабілі прадукцыі на 16,1 мільярда рублёў у цяперашніх коштах. Але гэта менш, чым летась. У параўнанні з мінулым годам паказнікі скараціліся на 12,7% у цэнах супастаўляльных. У адным з гандлёва-забаўляльных цэнтраў гораду Смаргонь, што на Гарадзеншчыне, пабачылі незвычайны для нашых шыротаў вендзінгавы, што значыць для рэалізацыі тавараў з дапамогаю аўтаматызаваных сістэмаў без жывых прадаўцоў аўтамат. Гэта яйкамат. Ён прапануе фермерскую вытворчасць, то бок ад курак з выгулу, а не з фабрыкі. Дарэчы, такі яйкамат 24/7 стаяў у Балгарыі яшчэ 2 гады таму. У Еўразіі нарэшце лічбавая рэвалюцыя. На міжурадавым паседжанні ў Кіргізіі абвесцілі, арганізацыя грузаперавозак унутры ЕАЭС і з Кітаем пераходзіць на новы ўзровень. Цяпер толькі электронныя дакументы і электронныя подпісы замест незлічоных стосаў паперак. Поўнасцю лічбавыя накладныя ўжываюць зараз Беларусь, Казахстан і Расія. Тэставыя рэйсы правялі яшчэ напрыканцы мінулага года. Паводле словаў кіраўніка Еўразійскай эканамічнай камісіі Бакіджана Сагентаева, гэта не проста тэхнічны апгрэйд. Лічбавізацыя паскарае рух тавараў, зніжае расходы бізнеса і адкрывае дарогу да новага ўзроўню канкурэнтаздольнасці. Фармальна паседжанне выглядала як руцінная сустрэча, але на справе, як гучна адзначылі ўдзельнікі, сярод якіх быў і беларускі прэм'ер Турчын, гэта барацьба за месца ў будучым эканамічным раскладзе. О як! Все гэта, конечно, пахвальна, калі не лічыць, што гэтак званая ЭЦМР, электронная міжнародная таварная накладная, ўжывалася як мінімум 10 краінамі Еўропы, Іспаніяй, Даніяй, Нідерландамі, нават Балгарыяй і іншымі яшчэ ў 2016 годзе. Там 10 гадоў таму зразумелі, што рашэнне поўнасцю адмовіцца ад папяровых дакументаў як унутры кожнай краіны кантыненту, гэтак і ўсяго еўрапейскага звязу значна больш хуткая, спрошчаная, а да таго ж і вельмі экалагічная опцыя. Але зараз нават у Кітаі гэта не з'яўляецца агульнапрынятай нормаю. Украіна пашырыла санкцыйны спіс, дадаўшы ў яго 39 фізічных асобаў і 59 кампаніяў, у асноўным з Расіяй, Кітая і Беларусі. Ва ўказ, падпісаны напярэдадні прэзідэнтам Уладзімірам Зеленскім, трапілі і 2 беларускія прадпрыемствы: Менскі завод шэсцерняў і адкрытае акцыянернае таварыства Менскі навукова-даследчы прыборабудаўнічы інстытут. Як заявіў упаўнаважаны украінскага прэзідэнта паводле пытанняў санкцыйнай палітыкі Уладзіслаў Ласюк, гэтыя і іншыя кампаніі наўпрост прыцягнутыя да развіцця расійскіх беспілотных тэхналогіяў з выкарыстаннем штучнага інтэлекту. Белстат яшчэ напрыканцы ліпеня вызначыў арыстакратычны ўхіл беларусаў. Яны сталі радзей купляць вельмі папулярныя раней спіртавыя напоі, гарэлку і пладова-ягадныя віны, а спаў продаж і піва ў першым паўгоддзі. Толькі ў студзені-чэрвені 2025 года павялічылася рэалізацыя каньяку, каньячных вырабаў і брэндзі ажно на цэлых 11%. Менскі хладакамбінат нумар 2 рыхтуе да выпуску прадукт, якога ў Беларусі яшчэ не было. Гэта марозіва, ды не проста, а сапраўдны гібрид. Кампанія робіць стаўку на універсальнае абсталяванне, якое дазволіць паралельна са звычайным халодным дэсертам выпускаць лінейку прэміум прадуктаў з сіропамі, садавінаю, арэхамі і нават з алкаголем. Гэта так званы пламбір для дарослых. У тандэме з камунаркаю хладакамбінат задумаў вырабляць марозіва з лікёрам. Назва сталічная, праўда, ужо было. Такія цукеркі здаўна існуюць з лікёрнай начынкаю і выявою Менскага палаца спорту на жоўтым фанціку. Таксама існуе і марозіва сталічнае, але хіба ў выглядзе звычайнага эскімо крэм-бруле у тлушчавай глазуры. Так што маркетынгавым службам трэба яшчэ будзе папрацаваць у гэтым сэнсе. Партал Блізка Бай нагадвае, што алкагольнае марожанае існуе ў краіне. Адкрытае акцыянернае таварыства Берасцейскае марозіва выпускае пламбір эскімо «Мая сталіца» з ромам.
Зрэшты, не ўсе маюць магчымасць і жаданне абыходзіцца з алкаголем чынна, прыстойна. Вось выпіла 44-гадовая жанчына трохі лішку і пайшла ж пацыраваць па вуліцы Каліноўскага ў Менску. Раптам стала дрэнна. Выпадковы мінак, прахожы па-расейску, паклапаціўся і на сваю галаву выклікаў хуткую, але ў машыне медыкаў п'янчушка чуняла, пачала зневажаць супрацоўнікаў, а потым з нагі нанесла жанчыне-фельчару удар у обласць ключыцы. У выніку пералом. Буйная працвярозіла, ува ўсім раскаялася, кампенсавала пацярпелай маральны ўрон, але што проку, ад крымінальнай справы не сышла. Ды ўпершыню хіба. Раней яна, бухгалтар прыватнай кампаніі, як след пабіла мужа, пасля чаго той сканаў. Лукашысцкі суд, які карае прыстойных, разумных, інтэлігентных людзей тэрмінамі ў 10годдзі за непрыманне злачынстваў улады, прызначыў гэтай неадэкватнай усяго толькі 2 гады абмежавання волі без накіравання ў папраўчую установу. Ясна, што хутка ад рэцыдывісткі можна чакаць новых, але не экстрэмісцкіх злачынстваў. На больш маладую жанчыну, нават дзяўчыну, 24 гады, у Берасці, напала іншая брыда, паказаць сябе такую ўсю, якая яна ёсць ад прыроды на адной з вуліц свайго горада. Выйшла проста голая. Ты яшчэ дадумалася крычаць на ўсю вуліцу брыдкімі словамі. Пільныя суседзі, конечно, выклікалі міліцыю, і дзяўчына была пад добрым шафе. За гэта таксама належыць крымінальная адказнасць, але колькі далі гэтай артыстцы ў судзе, не пішуць. Беларусь трохі на час адпусціла, але зноў накрыла прыроднымі катаклізмамі. Новы навальнічны фронт пашкодзіў некаторыя мясціны гораду Кіроўск у Магілёўскай вобласці, ды аграгарадок Заеліца у Глузскім раёне Магілёўскай вобласці, а таксама аграгарадок Жытчы у Пінскім раёне Берасцейскай вобласці. 16 жылых і 1 нежылы дамы, а таксама 1 з будынкаў вытворчых, ды 2 аб'екты сацкультбыту засталіся без нармальных дахаў. Яшчэ ў 5 выпадках падалі дрэвы. Чыноўнікі адразу сабралі камісіі і вырашылі, каму пілаваць гэтыя дрэвы, каму адцягваць у бок. Хаця, конечно, без ресурсу МЧС не абышлося. А яшчэ ж трэба і пажары тушыць. Так у Новаполацку загарэўся інтэрнат уночы. Ажно на 11-м паверсе палыхнуў агонь. Акурат 11 машынаў МЧС прыгналі. У адным з пакояў закопчаныя сцены і столь знішчаная маёмасць. А што там, з-за чаго, хто вінаваты, не паведамлялася. Галоўнае, што эвакуацыя не спатрэбілася, пацярпелых няма. Затое былі пацярпелыя, з лёгкім стрэсам сярод тых, хто збірае дары лесу. 2 пенсіянеркі пайшлі па ягады, ды так, відаць, забалбаталіся, што раптам апынуліся ў незнаёмай мясцовасці. Кінуліся туды, кінуліся сюды, няма дарогі дадому. Бітыя 3 гадзіны МЧСнікі шукалі ягадніц у начным лесе, таксама, як часта шукаюць грыбнікоў. 3 адзінкі тэхнікі, 5 службоўцаў, якіх неяк арыентавалі бабуля па тэлефоне, былі занятыя ў гэтых пошуках. І знайшлі. Традыцыйна, на камеру, удзячнасць. Что з іх яшчэ возьмеш? Ходили, собирали ягоды, вышли не туда, куда надо, заблудились. Вызвали МЧС, ребята нас нашли. Большое спасибо. Бывайце здаровыя і імкніцеся жыць як мага больш заможна. Да пабачэння.